Добрым днём і ў добрым гуморы мы распачынаем рух па неабсяжных прасторах нашай краіны. Гэта наперад у мінулае. Сёння атрымаем накірунак на Гродзеншчыну. По дарозе наперад у мінулае Гродзенскай вобласці мы завіталі ў горад Скідзель. Но, бадайце, не галоўнай славутасцю горада можна лічыць вось гэты невялічкі касцёл у небаўзяцця Дзевы Марыі, узведзены ў 1870 годзе. Будаваўся ён як капліца, што адносілася да багатай сядзібы, размешчанай тут жа. Да нашых дзён ад сядзібы застаўся толькі вялікі прыгожы парк і некалькі несамавітых гаспадарчых пабудоваў. Касцёл у Скідзелі з'яўляецца важным помнікам беларускай архітэктуры 19 стагоддзя. Владимир, здравствуйте. Здравствуйте, дорогой мой. Очень рад с вами сегодня поработать. Надеюсь, что у нас получится очень веселая песня. Я думаю, тоже. Ну что, поехали? Поехали. Як заўжды, праз пэўны час пасля нашых падарожжаў сустракаемся ўжо ў мінскай студыі. Сёння праедземся па цікавых мясцінах Гродзеншчыны, завітаем да гасцінных гаспадароў на розныя святы і, канешне, зоймемся аздабленнем народнай песні. Дакладней, мы паназіраем, а зоймуцца наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Радзівілаў. Уладзімір Радзівілаў, уладальнік медаля Францыска Скарыны, кавалер ордэна Францыска Скарыны, скончыў мінскае музычнае вучылішча імя Глінкі па класе вакалу, усерасійскую творчую майстэрню артыстаў эстраднага мастацтва, беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў. Працаваў у гурце «Шчаслівы выпадак» Ядвігі Паплаўскай, Александра Ціхановіча, ансамблі «Сябры» Белдзяржфілармоніі. З 1994 года з'яўляецца галоўным Дзедам Марозам краіны. Чарговы прыпынак на нашым маршруце вёска Тракелі Воранаўскага раёна. Тут варты ўвагі вось гэты невялічкі сціплы драўляны касцёл звеставання Найсвяцейшай Пані Марыі, пабудаваны ў 1809 годзе. У ім знаходзіцца абраз Маці Божай Тракельскай, адзін з самых шанаваных у Беларусі. Аднак па легендах самы першы драўляны з саламяным дахам храм стаяў каля вёскі. Зараз аб тым месцы нагадваюць 3 сасны. Менавіта там і знаходзіўся цудадзейны абраз невядомага майстра. Па адной з версій яго прывезлі з Вільні, па іншай з Італіі ў 1500 ці ў 1570 годзе. Сучасны касцёл некалькі разоў загараўся, але вернікі здолелі храм уратаваць. Цікавы факт, што зазвычай уваход у касцёл рабілі ад вуліцы. Тракельскі храм гэтак і будавалі. Але абраз Маці Божай Тракельскай перамяшчаўся ў іншы бок. Быццам яна паказвала, дзе менавіта варта зрабіць уваход. У выніку пасля шэрагу пераварочванняў касцёл набыў сваё сучаснае аблічча. Каля 1437 года ў Жырмунах быў заснаваны касцёл, старэйшы на Гродзеншчыне. Але ён згарэў падчас адной са шматлікіх войнаў. Сучаснаму касцёлу, узведзенаму на тым жа месцы, ўжо больш за 200 гадоў, што даволі вялікі жыццёвы тэрмін для драўлянай пабудовы. Арган, усталяваны тут, яшчэ больш сталага веку. Яшчэ з даўнейшых каштоўных пабудоваў можна назваць плябанію, дом святара і парафіяльную адміністрацыю, пабудаваную на пачатку мінулага стагоддзя.
перапыты, але ж вароты зачынены, закрыты. Хіба гостей не чакаюць, бо нават на подворок не пускаюць. Заходьте, заходьте, коли ласка, Заходьте, просим, заходьте, мои дороженькие, заходьте. Ой, сивый конь бяжить, яго бела грива. Ой, спонаравилась, мне тая девчина. Ой, сивый конь бяжить, яко бела грива. Ой, спонаравилась, мне тая девчина. Не так та девчина, як її личанька. Подай же, девчина, мне белу ручаньку. Ручаньку подала, три слова сказала. Нехай бы я жила, как они не знала. Перасягаем адлегласць у часе і прасторы, вяртаемся з Гродзеншчыны ў Мінск, з мінулага ў сапраўднасць. Тут у студыі гуказапісу з ахвотаю працуюць над трансфармацыяй народнай песні Артём Кондратюк і Владимир Радзівілаў. Ты ходила девка по лугу, ты ходила девка по лугу. По лугу, по лугу, по лужочку, по лугу, по лужочку, по лугу, по лугу. Подожди секунду. Владимир, как вам по балансу? Нормально голос там? Мне немножко дайте погромче чуть-чуть в наушники. Ну, как вы планируете? Где, что, каким голосом? Основной голос, да? Да, потом погрубее, как говорится. Тоже, да-да-да, погрубее. И в конце как бабки сделать. Там, где большие барабаны. Да-да-да. Ой, ты подкосили комара. Комара, комара, комарочка, комара, комара. Да, мы сначала пропишем основной, как основной голос, да, с пародией, а потом еще несколько дублей для массовости. Естественно. Галоўная
Гісторыка-культурная каштоўнасць вёскі Парэчча тутэйшы чыгуначны вакзал. Адсюль пачыналася гісторыя беларускай чыгункі. Гэты самы стары вакзал у нашай краіне быў пабудаваны па царскім загадзе. Зрэшты, як і першая чыгуначная лінія, пракладзеная па беларускай зямлі Парэчча-Гродна, якая з'яўлялася часткай магістралі Пецярбург-Варшава, запушчанай у 1862 годзе. У мінулым стагоддзі гэты вакзал быў знакавым месцам для кінематаграфістаў. Тут у свой час здымаліся фільмы «Зімародак», «Двое на востраве слёз», «Мяне завуць Арлікіна» і іншыя. Асаблівую цікаўнасць у вёсцы Парэчча выклікае драўляны касцёл Панны Марыі, пабудаваны ў 1906 годзе. Яшчэ з часоў будаўніцтва ў храме захоўваецца бадай галоўны здабытак тутэйшых жыхароў – абразы Маці Божай нястомнай дапамогі і неапалімая Купіна. Царква Казанскай Маці Божай у Парэччы была ўзведзена ў 1901 годзе і з'яўляецца ўзорам драўлянага дойлідства і гістарычным помнікам. А яшчэ ля самай мяжы з Літвой у вёсцы Парэчча нас навучылі завіваць венок маладой, чым мы з вами ахвотна і дзелімся. День добрый, тетки. День добрый. Дякую, що прийшли для мене. Спасибо за вяночок. А ці подобається він тобі? Ой, вельми подобається, а квіточки такі яркі, чаровні. Дякую вам, теточки. Так, Ганулька, погляди на віночок, полюбуйся, покрасуйся в ньому. А ці підготувала ти, Аделя, камору для своєї дочки? Так, сусідочки, підрихтувала я камору. Маті хрусная, бери мою дочушку. Пойдем, У народі кажуть, як годуєш дівчину, готуй перину. Усе треба подрихтувати. Ну, вида, що вони не спали, вишивали, ткали. Каморочка звенела, каморочка звенела, дебелява девчина, дебелява девчина, дебелява девчина сядела.
на пэўны час нашу фальклорна-гістарычную вандроўку. Завітваем у студыю гуказапісу. Пацікаемся, ці ладзяцца справы у аранжыроўшчыка Артёма Кондратюка і заслужанага артыста Рэспублікі Беларусь Уладзіміра Радзівілава. Ды укусіў камарык за нагу, ды укусіў камарык за нагу. Эх! За нагу, за нагу, за ножочку, за ногу, за ножочку, за ногу, за ногу. Нормально? Да. Так и второй спеть. Вы, если хотите, сейчас можете, ну я не знаю, чтобы вы не устали. Не, нормально, поехали, второй. Ну давайте. Или первый. Не, давайте второй. Второй. Ваня, второй. Ой. Ну а зараз мы ў абласным цэнтры, адным з найпрыгажэйшых гарадоў нашай краіны. Натуральна, што Гродна настолькі багаты на розныя культурныя каштоўнасці, што распавесці пра іх не хопіць аніякага часу. Таму мы вырашылі прыпыніцца ля старога градзенскага замка. Першыя каменныя абарончыя збудаванні былі ўзведзены тут яшчэ ў 12 стагоддзі. Відавочна, што пасля замак не аднаго разу разбураўся, дабудоўваўся і перабудоўваўся. Апошнія істотныя змены ў яго аблічча былі ўнесены ў 19 стагоддзі. Замак з горадам злучае каменны арачны мост, пабудаваны наўзамен драўлянага ў другой палове 17 стагоддзя. Мы ў тым месцы, дзе, па словах Караткевіча, прызямліўся Хрыстос у Гародні. Маецца тут і новы замак, пабудаваны ў 1742 годзе. Даволі істотна ягонае аблічча змянілася ў савецкі час. Хоць пабудову называюць замкам, нейкіх адметных абарончых функцый яна ніколі не выконвала. Хутчэй можна лічыць, што гэта каралеўскі палац. Цяперака і ў старым, і ў новым замках месцяцца музеі. Робім чарговы прыпынак. Вёска Жытомля непадалёк ад Гродна. Тут нам пашчасціла патрапіць на мясцовае вяселле. Мы едем у Житомлю на веселье. Пан Козловский сына женит. Невесту везем. Вон за 100 метрів хата. Пану свату треба злізти з воза і змазати ресори. О! Згода! А шановної сванці не мешало б нам життя підсолодити. Во-во! Згода! Каля млина, розцвіла калина. Там дівчина воду брала, сама чорнобрива. Каля млина, расцвела калина. Там дзяўчына воду брала, сама чорнобрива. Там дзяўчына воду брала, сама чорнобрива. Я набрала, брала, выбирала. Одна дочка у маці была, да й таго разнала. Одна дочка у маці была, да й таго разнала. Батька добрый, а маці лихая. Не пускае на вулицу, кажа молодая. Пусти маці погулять, я не забаўлюся. Як запее першы певень, я домов вернуся. Пяе певень, пяе другі, а кура сакоча.
дочка не хоча. Вечерайте, батька з маті, вечерайте самі, бо уже мне надоело вечерать із вами, бо уже мне надоело вечерать із вами. Батька добрый, а мати лихая, не пуская на улицу, кажа молодая. Пусти мати погулять, я не забавлюся, як запеє перший пень, я домой вернуся. Батька добрый, а мати лихая, не пускає погулять, кажа молодая. Владимир, сейчас будем писать третий куплет. В третьем куплете в начале мы начинаем спокойно, ну, обычно, да. Ой, да подкосили комара, ой, да подкосили комара. Потом голосом бабки... И мужской закончим. Комара, комара, комарочка, комара, комарочка, комара, комара. Комара, комара, комарочка, комара, комарочка, комара, комара. Комара, комара, комарочка, комара, комарочка, комара, комара. Владимир, спасибо, записали. Вось так супольна мы праехаліся па асобных раёнах Гродзеншчыны з цікаўнасцю і плёнам. За гэты час старажытная жартоўная песня набыла адпаведнае гучанне, дзякуючы аранжыроўшчыку Артёму Кондратюку і ў нашым выпадку выканаўцу Уладзіміру Радзівілаву. Спадзяюся, вы годна ацэніце «Ды хадзіла дзеўка па лугу» і натуральна вернецеся да нас праз тыдзень. Накіруемся ў вёску Квасоўка на Улазіны. Чакаю. Девка по лугу, ты ходила, девка по лугу, по лугу, по лугу, по лужочку, по лугу, по лужочку, по лугу, по лугу, по лугу, по лугу, по лужочку, по лугу, по лужочку, по лугу, по лугу. Ты укусил комарик за ногу, ты укусил комарик за ногу. Ой, за ногу, за ногу, за ножочку, за ногу, за ножочку, за ногу, за ногу, за ногу, за ногу, за ножочку, за ногу, за ножочку, за ногу, за ногу. Давай, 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 давай. Ты пошла, девка, на село, ты пошла, девка, на село, на село, на село, на селечко, на село, на селечко, на село, на село, на село, на село, на селечко, на село, на селечко, на село, на село. Ты наняла, девка, косаров, ты наняла, девка, косаров. Косаров, косаров, косарочков, косаров, косарочков, косаров, косаров. Косаров, косаров, косарочков, косаров, косарочков, косаров, косаров. Давай, давай! Давай, давай, коси! Ой, ты подкосили комара! Ой, ты подкосили комара! Комара, комара! Комарочки, комара!